Добрый день, меня зовут Протасей Шаман, и я собираюсь удзельнічаць у выборах у моладзевую палату при Менгарвыканкаме. Здаецца, нават больше з вас не ведае пра існаванне такога моладзевага парламенту, але ён склікаецца ўжо ў трэці раз. Сваё рашэнне прымаць удзел у выборах я прыняў так, як відавочна фактычнае неіснаванне і неэфектыўнасць моладзевай палітыкі ў краіне. Нармальны дыялог дзяржавы з моладдзю ставіцца пад сумнеў хаця б поўнай манаполіі БРСМ сярод моладзевых арганізацыяў. Сваёй галоўнай мэтай я стаўлю актыўны дыялог з моладдзю па тых праблемах, якія я апісаў у сваёй праграме. Гэта мой першы відэазварот, і сачыць за ходам выборчай кампаніі і таксама за вырашэннем нейкіх праблемаў, якія будуць паўставаць па ходзе, вы можаце на сайце mfront.net.